У мінулую нядзелю адначасова на 21 пляцоўцы краіны адбыўся трэці адборачны этап па папулярнай інтэлектуальнай гульні «Што, дзе, калі». У Брэсцкай вобласці гульня праходзіла на 4 пляцоўках – Брэст, Кобрын, Пінск і Баранавічы. У ліку удзельнікаў – навучэнцы устаноў дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі, а таксама устаноў сярэдняй адукацыі. Критерий отбора у нас синхронный чемпионат областной, который прошел в октябре месяце. То есть дети отыграли игру «Что, где, когда» в октябре. И лучшие команды прошли на этот турнир. То есть было всего более 300 команд. На республиканский этап прошло около 100 команд. Удзельнікам гульні задаецца пытанне з дапамогай аўдыёзапісу, пасля чаго ў каманд ёсць 1 хвіліна на абмеркаванне пытання і затым паперы з адказамі здаюцца журы. Усяго ж у гульні 3 тура па 15 пытанняў. Інтэлектуальная гульня спрыяе фармаванню рознабаковага развіцця асобы дзяцей і моладзі, а таксама развіццю інтэлектуальных здольнасцяў. В прошлом году мы проходили на республику и брали даже серебро в одной из категорий брейн-ринг. Поэтому у нас довольно большие амбиции и, поверьте, не оправданы. Я второй раз, потому что мы были сначала на районном этапе, а теперь на областном, а ребята уже не первый раз на областном, они были уже и на республиканском. Ну, как бы все говорят, что главное не победа, а участие, но победа также важна, поэтому у нас цель победить. Пераможцы адборачнага тура сустрэнуцца ў фінале, які пройдзе з 24 па 26 красавіка 2020 года. Артём Зяранчук, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».